Вітаю, дарагі сябра! Запрашаю цябе ў чароўнае падарожжа. Глыбока ўдыхні, уваткуйся зручна, заплюшчы вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі ўдых і павольна, свабодна выдыхні. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і спакойны выдых. Сканцэнтруй усю ўвагу на сваіх ступнях. Цёплыя яны ці халодныя? Што ты адчуваеш пад імі? Ці зручна ім? Глыбокі ўдых, павольны выдых. Яшчэ адзін удых, і на выдыху адчуй, як расслабляецца кожны пальчык на тваіх нагах, як расслабляюцца ступні, галёнкі. Глыбокі ўдых, і на выдыху адпускай усю стому, увесь цяжар. Падымаемся увагай вышэй, да каленей. Глыбокі ўдых, павольны выдых. Ці зручна тваім каленям? Што яны зараз адчуваюць? Глыбока ўдыхні. На выдыху адпусці ўсё напружанне са сваіх каленак. Глыбокі ўдых, павольны, свабодны выдых. А зараз адчуй свае сцёгны. Адчуй усю моц свайго падмурку. Глыбокі ўдых, павольны выдых. Твае сцёгны стаюць мяккія і цяжкія. Яны цалкам расслабленыя. Табе хораша і ўтульна. Глыбокі ўдых і перанясіся ўвагай да сваёй спіны. На выдыху адпусці ўсё напружанне з яе. Прагніся ў паясніцы. Зрабі яшчэ адзін глыбокі ўдых. Выгніся, як котка. На выдыху расслабь спіну. Няхай усе турботы і нястачы, што заціскаюць яе, сыйдуць разам з паветрам, якое ты выдыхаеш. Глыбокі ўдых, павольны, спакойны выдых.
Наступны ўдых і звярніся да свайго жывата. Які ён? Мяккі ці падціснуты? Ці камфортна яму? Ці не сціскае яго рэмень? Глыбокі ўдых і павольны выдых. На выдыху расслабляй свой жывот. Зноў глыбокі ўдых. Надзьмуй жывот, бы паветраны балонік. Павольны выдых, расслабляй жывот. Ён стае мяккі-мяккі. Табе хораша і ўтульна. Выдыхай. Адпускай клопаты і напружанне. Падыміся яшчэ вышэй. Адчуй свае грудзі. Ці вольна ім дыхаецца? Ці свабодна там цыркулюе паветра на ўдых, выдых? Глыбокі ўдых. Адчуй, як ты напаўняешся цёплым, лёгкім паветрам. Павольны, свабодны выдых. Разам з ім адпусці клопаты і турботы. Выдыхні іх. Выпусці са сваіх грудзей. Удых, выдых. Удых, выдых. А зараз разгарні свае плечы. Скінь з іх цяжар усіх задач, абавязкаў, незавершаных спраў. Глыбокі ўдых. Распраўляй свае плечы, быццам моцныя, надзейныя крылы. Выдыхай. Разам з паветрам адпускай, скідывай з сябе увесь цяжар, усю стому. Глыбока ўдыхні і адчуй цалкам свае рукі, ад пляча да кончыкаў пальцаў. Ці няма нідзе ў іх напружання, заціснутасці? На выдыху расслабляй свае рукі. Адпускай стому. Яшчэ адзін глыбокі ўдых. Павольны выдых. Адчуй, як твае рукі наліваюцца цяплом, стаюць лёгкімі, бязважкімі. Удых і выдых. Зараз сканцэнтруйся на сваёй шыі. Што ты адчуваеш? Ці не заціснутая яна? Ці не зачыненыя ў тваім горле нявыказаныя словы? Непражытыя крыўды,
Глибокий вдих. Повольний видих. Разом з паветрам отпускай усё непрожитое, невыказанное. Выдыхай. Отпускай. Адчуй, як шия стає м'яккай і цёплай, як яна вызваляецца ад напружання і заціснутасці. Глибокий вдих. Повольний видих. Выдыхай. Отпускай. Твой твар. Ці няма на ім яких масак? Ці не натягнута якої лічини? Зрабі глибокий вдих. Повольно, свободно видихні, разом з паветрам здымаючы з сябе усе ролі, усе маски. Адкладзі іх у бок. Зараз яны нам не патрэбныя. Слухай сябе. Адчувай сябе. Удых і видих. Адчуй, як расслабляецца твой твар. Падбароддзе, шчокі, лоб. Зазірні ў свае думкі. Зрабі глибокий вдих. Поступово запавольвай думкі. Спыняй іх мітусню. Выдих. Яшчэ адзін глибокий вдих. Твае думкі стаюць бязважкімі, супакойваюцца. Яны нібы лясное возера, спакойнае, празрыстае, глыбокае. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У мужчын гэта сонечнае спляценне. У жанчын низ жывата. Пакладзі туды свае далоні. Адчуй, як пульсуе гарачай энергіяй твой цэнтр. Адчуй, як па ўсім целе разыходзіцца ад яго жывое цяпло і супакаенне. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Увесь сусвет пульсуе ў рытме твайго сэрца, у рытме твайго цэнтра. Убач сваю кропку у выглядзе яркай жарынкі. Вазьмі яе на далоні, уважліва разгледзь.
якога яна колеру, якога памеру. Палюбуйся яе пералівамі і ззяннем. А зараз убач, як твая жарынка мяняе абрысы. Яна ззяе ярчэй, ярчэй і паступова ператвараецца ў маленькага цмока. Адпусці яго са сваіх далоней і назірай. Назірай, як твой маленькі цмок расце, распраўляе моцныя крылы, ператвараецца ў магутную і вялікую істоту. Зазірні ў вочы свайму цмоку, прытуліся да яго, адчуй цяпло і спакой, што струменяцца ад яго цела. А зараз смела сядай цмоку на спіну. Вы ўздымаецеся ўгару. Адчуй вецер у сваіх валасах, цяпло сонечных промняў на сваім твары. Адчуй, як радасць і захапленне напаўняюць цябе. Адчуй смак палёту. Магутны цмок нясе цябе між аблокамі, нясе над палямі, паплавамі, над лясамі і рэкамі, над акіянамі і гарадамі. Пругкія патокі паветра абдзьмуваюць твой твар, а ў сэрцы радасць і весялосць, прага жыцця, імкненне да сваёй мары. І вось вы паступова зніжаецеся. Цмок апускаецца перад велізарнай пячорай. Ты ўваходзіш у яе, і перад табой адкрываюцца скарбы ўсяго свету. Што ты бачыш? Магчыма, гэта самая вялікая бібліятэка, якая утрымлівае ўсе веды, якія ты б хацеў атрымаць, але раней думаў, што не зможаш. Не варты, няздольны. Зараз ты можаш усё. А можа, гэта людзі, з якімі ты хочаш пабудаваць глыбокія і шчаслівыя стасункі, але баішся паказаць свае сапраўдныя пачуцці. Баішся, што яны не падпусцяць цябе. Гэтыя людзі цягнуцца да цябе, абдымаюць, трымаюць за руку. Табе з імі лёгка і неверагодна прыемна. Ці твая пячора напоўнена матэрыяльным багаццем,
тым, што дазволіць табе жыць так, як ты марыш. Тым, што дасць табе магчымасць быць незалежным, ствараць свае праекты, дапамагаць іншым. Раней ты думаў, што гэта не твой узровень, што гэта нешта недасягальнае. Але зараз сцірай усе абмежаванні. Ты можаш усё. Цмок адкрыў для цябе пячору са скарбамі. Ты можаш карыстацца любымі з іх. Жыві так, як заўжды марыў. Абмежаванняў не існуе. Ты можаш усё. Адчуй унутраную свабоду. Адчуй радасць і задавальненне. Адчуй сваю моц. Пабудзь у гэтым стане. Твой цмок і пячора са скарбамі заўжды з табой. Адчуй кожнай сваёй часцінкай, што ты можаш усё. Любая твая мара можа ажыццявіцца. Зрабі глыбокі ўдых. Напоўніся ўпэўненасцю ў сабе, у сваіх сілах. Напоўніся любоўю і даверам да сусвету. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!